Так. Што, усім прывітанне, 93-й выпуск, першы гікаўскі, мяне завуць Лёша, я тут веду крыху гэты падкаст, збоку ад мяне ці зверху, я не ведаю, як нас Вожык раскідаў, так, знаходзіцца таксама Лёша, ён жа Вожык, чалавек агучкер, чалавек усё, што можа, умее рабіць, вось да нас павернуўся крышачку. Господин пан Віталь, слэш Вадим, здорово, где ты был полгода? Шо ты, голова? Бля, так кажется, быццам бы мы уже не записали юбилейный выпуск. Так, гэта просто крыху нагадванне про тое, што вы можете пайсці паслухаць адказы на вашыя пытанні. Агулам першы гікаўскі гэта падкаст, у якім мы распавядаем пра навіны тэхналогій, пра гульні, пра штучны інтэлект, пра усяляка гікаўскае, а час ад часу зусім не усяляка гікаўскае. Вось, далучайцеся, ці што можаце клікнуць падабаечку. Калі хочаце паслухаць элітарную частку пра навушнікі, пра тое, што там агучвае зараз Вожык і усяляка такое, вам на Patreon. Грошыкі нам заўжды трэба. Я не рассказаў ні кар'еры. Так? Я могу зараз рассказать уже, ладно уже. Давай. Мы гэта таксама, ведаеш, адрэжам і потым на Patreon ставим. Каб як мага менш людзей пачула гэта. Ну, так што хай уже, напэўна, тут застаецца. Да няма чаго расказваць. Не, ладно, насамрэч, то, што зараз адбываецца, я пачаў адзін лыч рабіць серыяльчык «Кевін». Гэта пра коціка, домашні коцік, які гадаванец, які захацеў жыць самастойна, у яго там сямейная драма адбываецца, і ён такі, да пайшлі вы все ў баню, я буду жыць самастойна. Ну, вось, такія прыгоды антрапаморфных жывёл людзей. Ну, даволі прикольна. Антрапаморфных людзей. Штосьці ў стылі каня Боджека. То бок гумору там не тое, каб багата. Ну, типу, карацей, больш дэпрэсіўны. Зарабіў файную рэкламу. Не, богато. Не, нормально, можна паглядзець. Над гэтым зараз працуем, потым што літаральна учора выйшла «Мумія» 99-го года ў беларускай агутцы. Завітвайце на Кінакіпу, глядзіце, дзякуйце, на адразу выкладзены вольны доступ. Файна выйшла, я глядзеў яшчэ перад рэлізную версію, было, круто, я з радасцю яшчэ раз паглядзеў, хаця мы ўжо глядзелі гэты фільм разоў, я не ведаю колькі, 3 за апошнія гады, 3, напэўна, мы раз у год пераглядаем «Мумію», бо файна. Я легенда таксама вісіць, мне трэба будзе пераправерыць яе, ну вы ведаеце, іншыя не ведаюць. Ах ты ж сучка, ліселівец. Вось, ну дзякуй. Хоба. Ці што ты, хто слухаюць Patreon частку, таксама ведаюць пра «Я легенду» і нечаканы спойлер. Я в тым, што Вожык, блядь, гэта легенда. Слухай, я не выкупіў. У цябе вельмі дарагі гумар, вельмі дарагія адсылачкі, Віталь. Я іх не ўсе выкупаюць. Вось, ну гэта яшчэ не гатова, гэта яшчэ як бы правяраецца. Там шматгалоска будзе, наколькі я зразумеў. Што яшчэ? Да халерах веда, багата чаго робіцца, штосьці час по час забываю. Бо больш пра сябе расказваю з таго, што я чуў, з таго, што я сам раблю. Яшчэ што мы робім у цембры, скончваецца 3-й сезон, засталіся правачкі 9-го сезона і 10-й серыя, 9-й серыя, 10-я серыя, і будзе у нас скончаны 3-й сезон. Усё гэта можна будзе паглядзець на Кінакіпе па падпісцы на мой Patreon. Я люблю грошы. Ой, я быў на стріме, калі ты агучваў. Я вам скажу, што, агучвае ён, тыпу, там напісана сё і тое, а ён агучвае тое сёе. Ну як? Я яго выправіў 2 разы, а ён такі тое сёе. Ну, лох. Я таксама глядзеў частку гэтага стрыма, і мне вельмі спадабалася, што у нейкія эмацыйныя моманты, калі ты там
крыху прыкрыкиваешь ты нешта такое, ты записываешь гэта ўсё просто з цалкам роўным тварам, ніводнай эмоцыі на твары Я безэмацыйная скаціна. Тыпу не. А прыкінь, як можна будзе агучваць парнуху таксама з безэмацыйным тварам? А мне таксама здаецца, што гэта так Я думаю, так. А давайте паспрабуем. Парнуху агучваюць? Так, амаль усю парнуху студыйную агучваюць. Яны не пішуць гук напішуць гук на пляцоўцы, але потым яго перагучваюць. Я не гляджу студыйную. А што зараз студыйная? Ясно, што ты глядзіш, так? Не, пачакай, а што зараз студыйная? Ці не студыйная? Тыпу... Ну, усялякая. Глядзі, ёсць тая, ну, тыпу, калі Бразерс, то яна агучваецца, так? Так, калі яна здымаецца на здымачнай пляцоўцы, а не самімі акторамі. Вось, тая, што здымаецца самімі акторамі, якія паставілі две камеры, гэта аматарская. А там, дзе здымачная пляцоўка, 3 аператары, рэжысёр... Мікрафон такі вялікі, які трымаюць. Яны проста, калі пішуцца, рэжысёр заўжды кіруе голасам, што трэба рабіць. І паколькі гэта ўсё патрапляе на запіс, яны гэта ўсё перагучваюць. Ну, але агучваюць не тыя акторы, якія здымаліся, вядома. Таму... Ёсць що і акторы агучкі порно? Бля, слухайце, а можна ж зрабіць аднагалоску порно? Прычым якога-небудзь сучаснага, ведаеш? Мне здаецца, кажуць, што няма парно. Ёсць, я бачу. Ёсць ролікі некі даволі упорты, такія аматарскія, але там чувак зрабіў аднагалосую агучку вось усяго роліка там з інтра і да самага хэпі-энда па-беларуску. Не ведаю, хто рабіў, не я адразу кажу, але прыкольна, я такі, бляха, нават такое ёсць, ого. І чувак закідваў у мой чат, у вожыкавы чат, такі, тыпу, я гэта відэа перасылаю ўсім, хто кажа, што няма порно на беларускай, а я кажу, што ёсць. Можа, ён і рабіў? Ну, там зараз зноў табе кіне. А? Зараз зноў табе кіне. Ну, хай дасылай, боже мой. Бля, то бок зараз тое порно, якое раней называлася любительскім, яно выйшла на добры ўзровень такі? Так. Але аматарская ўсё роўна засталося. Гікаўскі падкаст пачынаецца вельмі... Бля, дарэчы, я тут, ну, калі размова пра порно, я б хацеў бы выправіць нашу велізарную памылку, якую мы дапусцілі ў мінулым падкасце, калі мы абмяркоўвалі гульнявы відэаблогераў, мы забылі пра адзін слуп, пра адзін грунт, падмурак беларускамоўнага гульнявага контенту, гэта Лёша РГБ Беларусь. Дакладна. Вось, так што трэба выправіцца, бо проста з яго памерамі вельмі жахліва рабіць такія памылкі, таму што яно можа аухнуцца. Так, ауфнуцца. Так што яшчэ вось ідзіце падпісвайтеся. Ён, дарэчы, вярнуўся на стрымы. Вось, ён пачаў весці стрымы, і ў яго сёння субота 13-га, і ў яго сёння ў 16:00 будзе стрым. Мы не паспеем выйсці, але падкаст сёння не выйдзе. Гэта зразумела, але мне падаецца, што зараз кожную суботу каля 16:00 у яго будзе стрым на яго YouTube-канале. Так што можете пайсці і падпісацца і глядзець рэтра-стрымы з рэтра-гульнямі. На рэтра усялякіх розных штуках прышпільных. Ну, яго вялікая калекцыя. Я не ведаю, адкуль чалавек бярэ столькі імпэту. Вось, що, вельмі даўно збірае сваю калекцыю, вельмі даўно. Так ён стары ўжо. Што стары, блін? Сказаў чалавек, якому 30, блін, праз 2 месяцы. Стары. Калі што, я маю права так. Гэта з любоўю, калі што. Лёша, не гэта... Не бей мяне. Трэба будзе яго паклікаць. Ён ж прыйдзе, так? У нас дамова існуе ўжо больш за паўгады, але мы гэта па распісанням двойчы не пасябраваліся. Але мы чакаем новы выпуск белага паліто. Ой, вось, дарэчы, гульнявы контент. Я учора паспрабаваў Replaced. О, ну і як? Незвычна. Я ў нейкі момант такі сяжу, гуляю,
і у мяне прыходзіць асэнсаванне то, што я зараз сяжу і граю в Xbox і чытаю ў гульне субтытры на беларускай мове. Ёсць такі, блядь. Так, окей, добра, гульні, ой, твой субтитры, так гульня табе сама як? У мяне, Ну, чесно гэта- кажучы, гэта адбылося прыблізна з пентаквантарам, беларускай кнігай кіберпанк, першым беларускім кіберпанкам. Нічога не магу сказаць, што тыпу, яна кепская ці нешта такое, просто я калі яе чытаю, у мяне ўжо даволі там моцны бэкграунд у выглядзе нейраманта ёсць, вось, і Джоні Мнемоніка. І я калі яе чытаў, я для сябе не адкрыў вось агулам нічога новага. Таму не тое, каб я павінен быў, просто яно вось настолькі не ў ты момант жыцця да мяне патрапіла, што я вырашыў, што просто здаецца, трэба гэта было рабіць нашмат пазней. Слухай, вось у мяне, тыпу, я, па-першае, не вельмі мне дападобы піксель-арт. Не дападобы? Не дападобы. Окей. Вось. Кіберпанк сеттинг, да, ну, раз'ёб, цікава. Гісторыя, я там пазнаходзіў некалькі часта гісторыю свету, я такі, бля, ну, цікава. То бок, гэта не тое, што яны проста стварылі нейкі свет і нічым яго не напоўнілі, ведаеш? Тыпу, у гэтага света ёсць нейкая гісторыя развіцця. І я такі, бля, ну, добра, але, магчыма, гэта проста не мая гульня. Ну, я не дапрайшоў. Я не кажу, што гульня дрэнная ні ў коім разе, але не маё. Я не дапрайшоў Replaced часткова праз платформінг. Я сам такі, я не вельмі люблю платформеры, я ў іх амаль ніколі не гуляў і не гуляю дагэтуль. Але мне спадабалася, яна вельмі прыгожая. Яна, не магу сказаць, што яна нейкая нецікавая, там вось гэта з... Не, ні ў коім разе. Ну, цікава назіраць, як там сюжэт развіваецца. Але, ну, вось нешта я не дапрайшоў. Я просто геданіст. Калі мне нешта штосьці пачынае муляць, хоць крышачку, я такі... Я і рэфанжу, калі можна. Калі не можна рэфандзіць, я просто выдаляю і забываюся, на мяне там і бібліятэцы вісіць. Я знайшоў для сябе вельмі медытатыўную гульню, называецца Foundation. Гэта, тыпу, будуеш сабе... Гэта кава украінская? У кого якія асацыяцыі проста. Кава украінская. Так, гэта знайшоў сабе, як пагуляць у каву, вядома. Не, гэта сімулятар сярэднявяковай... Ой, сімулятар вёска будаўніцтва, я б так сказаў. То бок табе даецца зямля, у цябе... Касмічны? Зверху вёска, якая касмічная. Просто не, ну просто я ўбіў Foundation. Это как нейкі галактика. Ці Foundation, пачакай, да. Не, Foundation. Там вёска. Foundation, так, вёска! Развіваеш сабе вёску, прыходзіць да цябе новыя гэтыя вясковыя, тутэйшыя, карацей. Можна сваю вёску тутэйшая там пабудаваць. Так, можна з іх зрабіць шляхту, дарэчы. Каб зрабіць з іх шляхту, і каб яны жылі, ведаеш, у больш прыгожых доміках, табе трэба там выконваць пэўныя там этапы, там накапіць столькі-то ресурсаў, зрабіць гэта, упрыгожыць, бо яны ж не будуць жыць у непрыгожай вёсцы, шляхта не працуе амаль. Ім трэба хадзіць, насалоджвацца жыццём. Вось, яны гэта самае, ім трэба зрабіць прыгожанька, каб там было, каб там кветачкі раслі, каб там калодцы былі, не проста калодцы, а каб былі прыгожыя калодцы, а там і сям могуць быць нават і фонтанчыкі быць. Каб калі утапіўся і прыгожа быў. Менавіта. Паставіць нейкі там манастыр, ці не манастыр, а гэтую, як вот, царкву, карацей, пабудаваць ім трэба. Наладжваць гандлёвыя сувязі з суседнімі вёскамі. Гэта вельмі медытатыўна штука. Я там правёў, ну я не багата часу там правёў, бо там то-сё трэба рабіць. Ну, у жыцці маю на ўвазе. Але я прям вось заходжу там,
ну кайфова табе, ну вось прям трэба клапаціцца пра тое, каб яны былі шчаслівыя, там трэба, каб у іх ежа была розная, не толькі там 2 віды, трэба, каб у іх быў не толькі сыр, а яшчэ каб было не толькі мяса, каб было яшчэ і сыр, бо шляхта есть сыр. Вось, а каб быў сыр, табе трэба авечак гадаваць. Каб гадаваць авечак, табе трэба пабудаваць, карацей, асобна яшчэ гэтую аўчарню, вось. Кайфова, карацей, можна заліпнуць. Гэта такая цывілізацыя, але там няма ніякіх войнаў. Тыпу, там ёсць магчымасць пабудаваць замак цэлы, там ёсць магчымасць наняць туды воінаў, каб яны там патрулявалі твой гэты, ну, горад уже. Патрулявалі. Трулевулі. Вось, патрулевулі твой горад уже на той момант будзе уже не сяло, што не вёска. Але там няма, топу, на цябе ніхто не нападае. Пасёлак гарадскога тыпу. Што? Пасёлак гарадскога тыпу. Гэта мястэчка, дарэчы. Так. Там, ну, я бачу скриншоты, бачу там, ну, як чувакі там развіваюць. Там цэлыя прям замкі просто будуюць. Там, ну, можна разбудавацца, будь здаров, ты што. І гандлёвыя сувязі на... это я уже казаў. Карацей, там можна наняць воінаў, ваяроў, так? Але ты не можаш ні з кім ваяваць. Ты просто такі. Карацей, медытатыўная, спакойная гульня, якой мне, вось, ну, вельмі бракавала. А яшчэ прайшоў Dying Light the Beast. Вось на гэтым ці на тым тыдні да канца. Заебіст. Заебіст. Ну, насамрэч, ты, каму падабаецца серыя Dying Light, першая, другая, The Beast таксама ок. Насамрэч, гэта не тое, каб нават асобная гульня, яны нешта прадаваліся. Як дадатак, мне падаецца, была. Ну... Яна планавалася як дадатак, але яны выпусцілі гэта як там, слухай, там геймплею на 10 гадзін. Ну, вядома, гэта DLC-шка. Ну, там, калі выконваць там дадатковыя, там, ну, 13 гадзін, окей, хай цябе будзе. Ну, карацей, DLC-шка, але я прыхільнік серыі Dying Light і зомбі гэтых слэшераў. Ну, так. І мне прям кайфова стала. Я прям... Клас. Месца на кампе патрэбнае пад агучкі. Вось давялося выдаліць гульню. Вось, каб вы ведалі. Вось, на якія ахвяры я гатовы. Дзеля беларусчын. Я, дарэчы, яшчэ знайшоў сабе любімага стрымера беларускамоўнага. Гэта, ну, гэта прышпіл. Хто з гэтых 3 людзей твой любімы? Вот фака БЛР. Ну так, ён файны, ведаю, на твічы. Гэта, ну, бля, я яго калі гляджу, я такі, ну, гэта той стрымер, які, тыпу, кайфовы. Ён кайфовы, у яго вельмі файнае пачуццё гумару. Так. Яно, у яго няма такой нейкай асцярожнасці у выказваннях. Вось, ён такі, ну, калі трэба пряма, ён кажа пряма. І ты такі сядзіш, такі, блін. Але в твар пры гэтым ён не паказвае. Паказвае. Ён некалькі разоў паказваў на стрыме. Сур'ёзна? Так. Бульбачка, у яго калі што, яго гэта маска, ну, якая накладваецца, і тыпу ён у выглядзе бульбачкі. У яго файныя тиктокі, там, ну, ён выкладвае ў тикток пераважна. Ну, гэта нарэзкі з стрымову. Я таксама, бывае, падглядваю туды, калі... Ну, просто у нас нейкія расклады розныя, я амаль не бачу яго. Я не ведаю, ён стрыміў кожны дзень амаль тыдні 2 таму. Так. Вось, а зараз ён ужо тыдзень не стрыміць, кожны дзень на канал да яго заходжу, а яго няма стрымовы. Такі, ты дзе? Ну, напішы яму прыватна, яму будзе прыемна, што такія вялікія людзі... Я не ведаю, хто. Ведае. Не. Адкуль ты ведаеш, што ён не ведае? Ён можа не ведаць, усё нормально. Не, я просто аб тым, што вожык такі, тыпу, ён ведае. Я упэўнены, што ён ведае. Шмат хто не ведае, што такое першы гейкаўскі. Яго нават тэлеграм-канал няма. Яго я неяк сядзеў у гэтым у яго ў чаце, і тыпу некаторыя падпісчыкі так ведаюць, тыпу такі, Віталь з першага гейкаўскага. Я такі, ну так. Той другі Віталь. Так. Там нават у нас пад мінулым падкастам каментар быў аб тым, што мяне і ў Space Heaven не паказваюць і на стрыме, і на першым гікаўскім.
Ён зараз іграе ў Space Heaven, і ён, тыпу, назвае персанажаў у гульне імёнамі з людзей з чату. Вось, так, і у яго ёсць там таксама, тыпу, той другі. Нормальны інтэрактыўчык. Так. Файна. Шо? Можа, да навінаў? Ну, давай. А нахуй мы так сидим прышпілен. Нормально ж размаўлялі. Не, давайте не зацягваць, сур'ёзна. Так. А то срака балець будзе. У мяне таксама бывае срака пабальвае. Ну што, ну, это абсолютно нормальная з'ява. У тых, хто багата... нормальны стул. Я зараз покажу, які у мяне крэсла. Давайте, що ж таки, беражэм карані Беражонага Бог беражэ. Ай, зараз покажу. Нічога сабе! Бля, ну добра, давайте хутчэй тады, я не ведаю, можа адразу да апошняй навіны, ці як, ну... Так это не дапаможа, што слухайце, паслухалі. было у мяне прикольное крэсла. Подписывайтесь на Patreon. Не, я маю магчымасць, не ўсё так настолькі дрэнна, насамрэч, я маю магчымасць набыць сабе нармальнае крэсла, але па-першае, ну, як бы у нас плануецца пераезд усё адно, тыпу, гэта здымная кватэра, я не хачу з гэтым... Колькі ён уже плануецца у вас? Все, доживаем до конца, до лютого. Стоит. Не, я думал, гэта ведаеш з таго тыпу, калі... Не, ну, вось, яшчэ годзік і пераезд. Тут да сакавіка нармальны часу. Ну, окей, добра, гэта першае, тыпу, не хочацца з гэтым замарочвацца, але гэта не галоўна. Галоўна то, што ў мяне вось тут, дзе я сяджу, месца мала. Тыпу, вось, гэта ўсё, што ёсць. Ён будзе тут тупо лишний. Так ты можаш не ставіць ручкі. У чым праблема? Не ў ручках праблема. Не ў ручках праблема. У гэтых вось ручках праблема. Карацей, я капрызнічаю. Ой, не ведаю, мне добра. Слухай, самае зручнае крэсла, якое было, гэта тое, якое Лёша са смітніку прыцяг. Так было. Яно такое раз'ёбнае было. Яно засталося на той кватэры, дарэчы, стае. Бля, яно вельмі мягкае. У мяне на сметніку зараз каля сметніка ляжыць унітаз. Трэба каму? Мне здаецца, пісацца на унітазе гэта такая сабе ідэя. Бля, не вельмі срака зручна балець будзе. не будзе. Не вельмі. Ён як мінімум нізкаваты. У мяне сябар, мой найлепшы сябар, ён па 40 хвілін па гадзіне заходзіць і ў талканы сядзіць там. Па гадзіне проста. Прычым да цябе. І яму нармальна, яму вельмі зручна, яму нічога там не муляе. Ён такі, я кайфую. А ён жыве з жонкай? Не, ён адзін жыве. Адзін? Ну то тады дзіўна. Можа, проста гэта адзінае месца, дзе ён можа пабыць адзін. Ну, ён заўсёды такі быў, я ведаю, ён яшчэ са школы, ён любіў запірацца, карацей, сядзеў там па гадзіне, я такі, ну, у ця скора выпадзе проста. Мара Івана, можна ў туалет? Сидзі, блядь! Ну, вось, неяк так. Ну, пасля школы зайдзеш. Ну. Усе дзеці ў выніку 3 гадзіны прыходзілі, а ён у 4. Ён прыходзіў у 3 гадзіне, сядзеў до 5 яшчэ на талкане. Всё нормально. Так, пераходзім да сапраўды гікаўскіх навін. Падаецца самы час. Памятаеце, была такая Steam Machine і Steam Frame? Кажуць, што ўсё Яшчэ не была, будзе. Калісьці... Збольшага ніхто не спадзяецца на яе. Да... Бля, ну не ведаю. Шкада. Мне цікавіць усё ж таки, колькі будзе кошт. Кажуць, што ўсё ж таки яна выйдзе, давайте там, хто... Па злівах 1000 еўра. Па-першае, яны паднялі кошты на Steam Deck. Вельмі моцна. А цікава, чаму гэта такой? То все так дарагой стало. Можа, мне хтосьці патлумачыць, чаму ён так дорага стал? Зараз, пачакай, я вось зайду на іх афіцыйны стор. Чаму гэта ўсё так электроніка падаражэла, так, а? Эй. Короче, Steam Deck на 512 гигабайт зараз каштуе 779 евро. Гэта, ну, типу, на 400 евро падаражаў. А тэрабайтная версія каштуе... не на 300, гэта OLED-версія. А тэрабайтная версія 919 тэрабайтная.
Я нават не ведаю, ці будзе каштаваць Steam-машына ў найменшай камплектацыі 1000 евро. Хутчэй за ўсё, она будзе каштаваць 1500 якіх-небудзь. Ну, давайте так подумаем. 1000 евро у наш час за цацку электронную. Гэта нарм? Стойте, Дядька, Гэта вельмі дахера. Блядь, ну в сэнсе. Дядька, iPhone на старте 1200 каштуе, блядь, а тут табе прапануюць камп'ютар, блядь. Чувак, айфоном ты збяры камп'ютар, на гэты грош. Збяры камп'ютар за гэтыя грошы. Ты хуй што збярэш на дадзены момант. Ну, так Steam Deck і не падыходзіць для ўсяго, тыпу на ім не папрацуеш. Ну, блядь, ну ты на Steam-машыне таксама да хера не папрацуеш. Я разумею, што ты не папрацуеш, дзядзька, але ў той момант, калі ты хочаш пагуляць у гульні у нармальнай якасці з добрым FPS-ам, каб не было 5 FPS на гадзіну. Вось. Ты не збярэш добры на дадзены момант ПК за 1000 евро. Вядома, з нынешнімі коштамі на аператыўку, на відэапамяць і на... Ты толькі за добрую відюху столькі аддасі. Казала мне мама, збірай комп. Дык вось, да самой навіны. Valve афіцыйна пацвердзіла, што летом 26 года выпусціць Steam-машын і аўтаномную VR-гарнітуру Steam Frame. Кампанія актыўна рыхтуе сваю сістэму да запуску і пашырае праграму сертыфікацыі сумяшчальнасці для гульняў. Яшчэ фішка ў тым, што ўсе гульні, якія маюць Verified для Steam Deck, яны аўтаматычна атрымаюць гэты же Verified для Steam-машыны. Вось, а Steam Frame атрымае асобную сістэму праверкі. Дорага. Мне падаецца, што яно будзе каштаваць вельмі залежыць ад кошту. 1200-1300 пачатак кошту. Я ставлю на... Ну, окей, калі пачатак, калі яны там будуць мінімальную версію прадаваць сабе ў мінус. Просто фішка ў тым, што Steam-машына, яны абяцалі, што она даволі лёгка будзе кастамізавацца і можна будзе змяніць SSD-шнік і дакінуць аператывы і гэтак далей. Вось, і тады здаецца, што самае, што яны могуць прадаваць, самая вялікая колькасць таго, што будзе прадавацца, гэта мінімальная камплектацыя, якую потым будуць дарабліваць людзі, як гэта было, напрыклад, са Steam Deck'ам, які не зусім падрыхтаваны для таго, каб яго мадэрнізаваць. Вось, і на ім яны, хутчэй за ўсё, яны яго не павінны прадаваць у нуль. Яны яго павінны прадаваць, ну хаця б там, я не ведаю, плюс 10%. Ведаючы, што там, напрыклад, тая ж самая плойка прадаецца за 60% яе вырабніцкага кошту, то, магчыма, ад Steam-машыны трэба чакаць як мінімум ад 1200. Як мне здаецца, 1400, а можа нават і 1500. А можа 1600. Ну, гледзячы на то, мне здаецца, 1600 гэта ўжо такая буйная камплектацыя павінна быць на ёй. Таму што сярэдняя будзе якая-небудзь за гэты кошт. Наколькі я памятаю, там две камплектацыі. Тыпу мінімальная і максімальная, але я магу памыляцца. Хлопцы, я накіну на вентылятар. А які сэнс купляць Steam Deck, калі можна ўзяць сабе бэушную PS-ку? Ну, тыпу, ты маеш на ўвазе плойку паўнавартасную? Паўнавартасная плойка. Так, не, я про Steam-машын. Паўнавартасную плойку БУ, якая табе будзе каштаваць, ну, як мінімум у 2 разы танней. Колькасць гульняў. Зніжкі ў Steam. Колькасць гульняў. Магчымасць. А яшчэ зараз якую-небудзь эксклюзіў ёбнуць у выглядзе Half-Life 3 выключна на Steam-машын. Па любасу, я ўпэўнены, што не ўпэўнены, што гэта будзе Half-Life 3, але ўпэўнены, што гэта будзе які-небудзь эксклюзіў, але цікава, як ён будзе эксклюзівам для Steam-машыны, калі ён, тыпу, гэта Linux. Ён запусціцца на Linux, гэта можна запусціць на ПК. Зробяць выключна, тыпу, каб набываць у краме Steam-а. Гэта фактычна немагчыма. Ну добра, Windows і Linux, блядь. І як ты гэта запусціш на плойке ці на Xbox? Не, ну вядома, што я кажу, што эксклюзіўнасць ужо крыху страчваецца, калі ў цябе гэта звычайны тыпу натыўны порт Linux. А Half-Life Алекс як быў?
Ну, Хто-небудзь памятае? гэта быў эксклюзіў. Тыпу, там была свая сістэма, якая была цалкам закрытая. Ну, яго ж Таму- зараз можна запусціць на гэтым. Зараз ужо так. Просто, ну, тыпу, гэта... Яно ў гэта Steam не- прадаецца, не мне фактычная наколькі я эмуляцыя, але... Там, тыпу, там трэба папердоліцца з кастылямі. Тут таксама трэба будзе папердоліцца, але там трэба было набыць VR-гарнітуру. А вам абы папердоліцца. не... Абы папердоліцца. Пярдолькі. Так. Я просто про тое, што ўзровень уваходу у Half-Life Alyx і ўзровень уваходу ва ўмоўны Half-Life 3, вось у Half-Life 3 ён насамрэч будзе ніжэй. І як сістэм-селлер, магчыма, ён не будзе такім моцным. Але калі яны яго адаптуюць так, каб ён там умоўна працаваў там у 120 FPS 4К, умоўна, я не кажу, што такое магчыма. Хутчэй за ўсё, ён будзе адаптаваны пад... Калі ён існуе агулам, ён будзе адаптаваны пад 60 FPS 4К. І гэта будзе, канешне, гэта будзе вау. Плюс, я ўпэўнены, яны ж выпусцілі Steam-контроллер новы. І мне здаецца, яно вельмі моцна будзе адаптавана пад новы Steam-контроллер. Вось у гэтай сувязкі Steam-контроллер плюс Steam-машына для новага Half-Life 3 гэта будзе нешта ультыматыўнае. Ну, дадуць якую-нибудь механіку на гэтыя панелькі. Па-любасу. Кароч, ну, як прэцэдэнт паглядзець на гэта цікава. Асабліва у свеце таго, што Xbox працягвае сам сябе закапваць, мы там далей будзем Спрэчна. Ну, спрэчна, але глядзі, мы паразмаўляем пра гэта, калі будзем абмяркоўваць іх прэзентацыю, але, як па мне, не ўсё так адназначна. Да у іх, дзядзька, у іх стратэгіі мяняюцца кожную пятніцу, блядь. Так, мне вось людзі, у якіх рэальна 7 пятніц на тыдні, яны і падыход у іх вельмі дзіўны да гэтага. Яны сёння такія, заўтра такія. Steam заўжды былі вельмі паслядоўнымі. Тыпу, яны выпускалі Steam-машыну яшчэ у 10-х. І, ну, то па-іншаму называлася, але па логіцы яны спрабавалі запусціць Steam-машыну. У іх быў Steam-контроллер, які праз там колькі 11-12 год працяг атрымаў, і зараз усе яго хваляць. Нават крык Велікельму яго завезлі, самае галоўнае. Вось, Valve Index таксама атрымаў працяг, тыпу, яны паглядзелі на Oculus Quest, ну, гэта Meta-Quest ён зараз называецца. І каму твой Valve Index зараз трэба? Не, я про тое, што яны паглядзелі на то, што існуюць і набіраюць папулярнасць з гэтай шлемай. Так, які вось ён цалкам абмежаваны ад кампа, і табе не трэба заўжды сядзець на гэтым дроце. І яны таксама робяць гэты Steam-фрейм. То бок яны глядзяць на тэхналогіі і адаптуюць іх пад сябе. То бок у іх ёсць нейкая стратэгія, і здаецца, гэтая стратэгія... Яны яе прытрымліваюцца. Так. Яны просто, хутчэй за ўсё, просто хочуць паслядоўна адкусваць па маленечкаму кавалачку рынка, забірае яго сабе. І там умоўна праз 15 год яны хочуць атрымаць, ну, нармальную частку рынка, магчыма, там не 50%, але тое, што будзе ім прыносіць стабільны прыбытак. Таму вось як можа, калі як план глядзець на гэта як на доўгі план, гэта ўсё цалкам добра, але ім вельмі моцна, канешне, пап'е кроў кошты на аператыўку, на SSD-шнікі і на відэапамяць. Ну там зараз у Габэна сын пару гонак выйграе, яны там всё туды-сюды і будуць... Габэну гэта не трэба. У Габэна настолькі шмат грошай, што ён яшчэ сам гэта, яму трэк пабудуе для таго, каб ён ездзіў у сябе на дачы. Таму. Не на дачы, а у сябе на яхце. Так. Просто на яхту з трэкам пабудуе. Ліман 24 на яхце Габэна, блядь. Я веру ў тое, што ў Steam Deck'ам, ну, агулам у Steam'a можа атрымацца і далей з новым Steam Deck'ам умоўна, і з новым. Я вось, дарэчы, больш за ўсё, чесна кажучы, я чакаў бы не Steam-машыну, я чакаў бы не там Steam-контроллер, я бы чакаў умоўны партатыўны, больш партатыўны там Steam Deck Lite, я бы гэта так назваў. Таму што вось гэтая бандура аграменная, яна, тыпу, не вельмі пра партатыў. Калі вы... Ну, так... У плане партатыўнасці Switch пакуль першы Switch, выключна першы Switch, пакуль што
Ну, Switch Lite гэта уже Калі казаць пра сапраўдную вельмі. партатыўнасць, Ну, Switch дзядзька. Lite гэта ультыматыўная прылада. Ну так, але Ну, не вельмі добра зро. А вось уяві сабе, у цябе ёсць Steam Deck. Вось зараз да халеры ж ёсць кітайскіх вось гэтых кансоляў усіх, на якіх можна ў тым разе запусціць там форк SteamOS, ён па-іншаму крыху называецца, але там літаральна гэта вось вельмі падобна. Уяві сабе нешта меней за Steam Deck, няхай Steam Deck Lite будзе памерам са звычайны першы Switch. То бок таксама не вельмі партатыўная прылада. Але пры гэтым добра ён будзе па моцнасці умоўна такі же самы, як першая рэвізія Steam Deck, якая была не аледаўская. Няхай у яе будзе экран не аледаўскі, няхай у яе там не ведаю, няхай нейкія функцыі падключаюць. Няхай называецца датчык святла прыбяруць і гэтак далей. Але калі ён будзе крыху больш танным, больш партатыўным, мне здаецца, што людзей вось яны проста знізяць вось гэты парог уваходу у SteamOS, і туды нашмат больш людзей папрэ. Я не маю ніякіх спрэчак. Калі Steam Deck зробіць меншым, ну так і адбудзецца. Я ведаю, хто сабе Steam Deck можа набыць. Гомзік? Гомзіка ёсць Steam Deck. Ой, Steam Deck, тьфу, Steam Machine, я уже забыл. Гомзік? Так. Гомзік усё можа нам. Заблыталі мяне зусім. Любая электроніка, якая выходзіць, яна... Калі трэба адзін званок майго строка ў яго... Добра, што? Мне бліжэй. Моя хутчэй будзе. Давайте гэта фінальную адзнаку. Падыміце руку, хто верыць у Steam Machine збольшага. Я думаю, што ўсё ж такі... Ну ладно, я збольшага таксама веру. Мы панылі, паспрачаліся, такі, то нормально. Можна браць. Так. Я кажу, мяне больш за ўсё толькі не будзе задавальняць кошт. Я вось упэўнены, што я б, магчыма, зараз бы... Нават невядома, колькі ён будзе. Гэта па-перше. Танна не будзе, слухай, у любым выпадку. Вот калі штосьці таннела, скажы мне, апошнім часам, толькі, чалавечая праца таннее. А калі вось табе даюць Steam Machine умоўна за 1400, але да гэтага яшчэ і прыкладаюць кантролер стимускі. Зашибись. Мінусы будуць. Памятаеце, як запускалі Xbox One, і да яго просто скотчам гэты Kinect прыматывалі для коробкі. Тое ж самае. Та на складзе завалялася, трэба кудысьці дзіваць. 2К, але ёсць или 3К, я не памятаю колькі, просто стимфрейм, і у цябе он просто скотчам прыматаны да скрынкі. І, конечно же, шмат TV. Ой, гікі вы мае гікі. Так. Гікі мае гікі. Nintendo обновляе Switch 2 пад патрабаванні еўразвяза. А чаму? Хтосьці мне можа патлумачыць, што было не так? Еўразвяз не ўлаштоўвае тое, што у Switcha другога нез'ёмная батарэя, то бок яе цяжка памяняць. Прабачце, а што рабіць за мільёнамі іншых дэвайсаў, дзе няздымная батарэя? Не, дядька, тут праблема ў тым, што сама цяжкасць... Што цяжкасць? Подказуйте, бля! Цяжка змяніць. Табе не кажуць аб тым, каб у цябе ззаді была крышачка, дзе ты здымаеш і батарэйкі высоўваеш. Ну, было б файна. Просто ну, то так. Але не, яны хочуць, каб гэта было вельмі проста зрабіць, ты ведаеш, там адзін гэты адключыў і ўсё. Так калі шчыра, нейкія паўмеры ўсё адно. Я за тое, каб, ведаеце, калі толькі з'яўляліся гэтыя мабілы ну, прыблізна гэта супала. Карацей, як толькі мабілы пачалі з'яўляцца, можна было просто такое взять заднюю крышачку так раз і вынуць батарэйку. Вось я за тое, каб у нас і цяпер так было. Раз і ўсё, ты памяняў. Бо па сутнасці гэта расходнік. А то, што табе там кажуць, змяніце сваю канструкцыю, каб батарэйку можна было прасцей вынуць, але ты ўсё адно дома сам не вымеш, табе трэба будзе ісці ў нейкі сервісны цэнтр і плаціць ім грошы. Так якая розніца? Ля, вось табе прыклад таго, як батарэя, яна проста ўздулася ў мяне. Вось. Ой, бля. Яна, карацей, у мяне проста ўздулася. Ну і?
і я нічога з ёй зрабіць не магу, і мне страшна, але ён у мяне ляжыць прям каля ложку. Дядька, ты рызыкуеш вельмі моцна. Што гэта за тэлефон агулам? Адкуль ён у Asus. цябе? Гэта твой стары гэта? Выкінь яго нахер, колькі год прайшло? Мне шкада. Дядька, вынь батарею, выцеры яе хотя бы, выкинь яе куды-небудзь на сметнік. Так. Это небяспечна. Ну не на сметнік, у спецыйнае месца, куды батарейкі выкідаюць. Яна можа загарэцца ў любы момант. Я не жартую. Дядька, ён ляжыць уже больш за 2 гады. А вот на Это не трэці год, означае, блядь, не што ён- будзе ляжаць. Так. У мяне просто была Я зараз я выцягну, пачакай. Вадим, жыві! Не трэба гэта рабіць Толькі пад не дадумайся яе пракалоць ці нешта на кшталт, бля. Бляха. Ну, Короче, што- покажи хоць камеру, як гэта будзе выглядаць. Не чапай яе, дядька, ты што, нахер трэба? Яна, Таким вось, телефоном бачыш, всё. крышечка такая. У мяне такая ж з пікселем была фігня, прычым я хадзіў, у мяне я спачатку не зразумеў, што у мяне гакнуўся акумулятор, у меня пачаў смярдзець тэлефон чымсьці вельмі незразумелым такой. Я думаю, што гэта такое? Дзе гэта? Маленькімі гаўняшкамі. Разумець. Ну, нейкімі гаўняшкамі незразумелымі. І потым я хадзіў так тыдні 2, потым жонка бярэ мою мабілу ў руку такая: ой, а что это такое? А ты бачишь, что у тебя крышка задняя это успухла? А у меня не то, что крышка задняя, у меня яшчэ пачаў экран выгинаться. Ось. Мне давялося мяняць і акумулятор, і экран, хаця я падазраю, што просто крыварукі майстар мне сапсаваў экран, калі ён мяняў батарэю. Я вельмі думаю, што гэта так. Так што 6 піксель у меня зараз просто ляжыць як запасная штука. Наконт таго, што будзе з гэтым законам і як прылады будуць змяняцца і што рабіць з іншымі прыладамі. Гэта вельмі падобна, што ў Еўразвязе прынялі закон, дзякуючы якому зараз ва ўсіх прыладах Type-C. І тое ж самае, яны просто паступова за некалькі год прымусяць просто перарабіць тэхпрацэс, каб акумулятары былі больш з'ёмнымі. Там же гісторыя не пра тое, што акумулятар не павінен быць прыпаяны, па-першае, па-другое. Вось у мяне гэты, здаецца, прыпаяны. Па-другое, ён, сам акумулятар не бывае прыпаяны, але бывае такая херня, што прыпаяны шлейф. Ну. І каб зняць акумулятар, трэба спачатку адпаяць шлейф. Зараз ён павінен быць, ён просто адстёгівацца павінен. Так. Ну вось гэты, па-другое, вогуле не адстёгваецца. Доступ да задняй крышкі таксама павінен быць больш лёгкі. Яна можа быць прыклееная, ці яна можа трымацца на болтах, але калі ты іх выкручваеш, то яна павінна лёгка здымацца. То бок табе не павінны нейкія спецыйныя тэхнічныя прылады. Цябе ты там умоўна замовіў некалькі вось гэтых розных маленькіх штук, каб зняць там умоўна на Аліэкспрэсе, і табе гэтага павінна хапіць. То бок яно ўсё яшчэ павінна быць, яно ўсё яшчэ будзе гемаройным, але не настолькі гемаройным, як яно ідзе да таго, як гэта адбываецца час ад часу. Плюс большасць тэхнічных дэвайсаў зараз робіцца так, што табе да акумулятара трэба там умоўна у айфоне, каб зараз дабрацца, дзе тут экран, да акумулятара табе трэба спачатку зняць экран, потым зняць усе платы, а толькі потым дабрацца да гэтага акумулятара. А пасля гэтага ты гэты бутерброд збіраеш проста у зваротным парадку. Вось. Таму яно насамрэч неблага, а ўлічваючы тое, што там калі паглядзець на гэты свет, то там умоўна Кітай гэта аграменны канвейер, які ўсё збірае, Амерыка гэта умоўна аграменны банк, які кантралюе грашовую эмітэнцыю, то Еўразвяз заўжды быў тым месцам, які выпускае правіла для ўсіх, і па гэтым правілам працуе ўся эканоміка амаль усяго свету. Нават калі там глядзець на Кітай, яны ўсё роўна арыентуюцца на правілы еўрапейскага звяза для доступа на рынок, таму што еўрапейскі рынок гэта другі па буйнасці грашовы рынок, які зараз існуе. Вось. Ну і плюс яны заўжды былі вельмі моцнымі кантролерамі і ўсё кантралявалі. Таму я на гэта гляджу больш-менш пазітыўна. Гэта не тое, што гісторыя пра тое, што нам усім як карыстачам будзе жыць лепей, але гэта гісторыя пра тое, што з'явіцца нейкі адзіны стандарт
праз якія прылады будзе зразумела больш зразумела пра як з імі працаваць. Так же сама як забаранілі прапіетарныя раз'ёмы на тэлефонах, і цяпер Apple нельга умоўна выпускаць кабелі Lightning толькі пад свае тэлефоны і ладавацца толькі сваімі дротамі. Вось, таму стандартызацыя ў гэтым плане гэта больш-менш хорошо. Для электронікі гэта заўжды хорошо. Ну і зараз ремонт не будзе каштаваць як крыло ад самалёта. Будзе, гэта мала як паўплывае на ремонт, гэта проста гісторыя пра тое, што гэта крыху больш парадку з'явіцца ў гэтым ва ўсім, і у цябе хаця б з'явіцца болей шанса самому адрамантаваць там умоўны Nintendo Switch, замяніць акумулятор. Гэта ж тычыцца не толькі тэлефонаў, вось, напрыклад, у цябе здох акум у тваім гэтым кантролера у кансолі. Таксама зняць. Я разумею, што нам як карыстачам Xbox агулам паебаць, ты здымаеш крышку, выкідываеш батарэйкі, ставіш новыя і ўсё, і табе. Мне толькі эліт кантролер, так што я так не змагу. Ну, у мяне зламаўся эліт кантролер. Аджыў пацан сваё. У сэнсе. У мяне зламалася кнопка А, яна удавілася і ўсё, з ёй нічога не зрабіць. Там трэба цалкам увесь блок кнопак змяніць. Не, у мяне блага з кнопкамі ўсё добра. У мяне не працуе толькі, час ад часу збаіць бампер правы. Вось, але я яго пераназначу проста на лепесток і ўсё. Правы бампер на лепесток? Так. Ну, там, так, нема... Зразумеў, так, я зразумеў. Вось. Ён ляжаў мне 2 гады, навошта вы гэта зрабілі? Мы нічога не зрабілі, гэта ты яго дастаў. Вы прымусілі мяне гэта зрабіць. Мы прымусілі. Ну, падзякуеш. У нас все пад запіс, так што давайте не гэта. Зараз ще і заднюю крышку разбяру. Давайте наступную. Наступная навіна у нас пра наш любімы штучны інтэлект. Антропік заклікае запаволіць развіццё штучнага інтэлекту. А што ж такое-то адбылося, што трэба заклікаць запавольваць развіццё штучнага інтэлекту? А што гэта такое? А чаму гэта такое, а? Чаму это у нас нешта нейкі... Паўстанне машын можа пачацца. Ну, Сара Коннор, можа, ўсё ж такі мела рацыю? Даволі прышпільна тое, што сёння раніцай з'явілася навіна пра тое, што ўрад ЗША патрабаваў ад Антропіка адключыць мадэль Fable, якую яны прэзентавалі там 4 дні таму. Гэта тая самая мадэль, якая нібыта дапамагала ўзламваць, знаходзіць уразлівасці ў банкаўскіх сістэмах, якая знайшла бэкдор у FFmpeg, якому было там 20 год, і гэтак далей. У FreeBSD яна нейкі уразлівасці знайшла, якім там по 25 плюс год. У мяне жарт. Урад ЗША заблакаваў, папрасіў, каб Fable 5, але яны тупыя, толькі 4 будзе выходзіць, які 5. Так. Недавно была навіна, показалі некалькі там хвілін геймплею. Не, геймплей не показывали. Fable показывали. Агулам, кажучы пра летняя гэтая прэзентацыя, там амаль геймплею не показалі нідзе, акрамя там Марвела, Вульфрайна і Rayman Legends Retold. Все, мне здаецца, болей нідзе геймплею асабліва. Крыху было ў Control Resonant яшчэ геймплею, зусім крышку, там 10 секунд 15. God of War 20 хвілін показалі, алё. Што? God of War новы показалі 20 хвілін. Боже, мы пра гэта паразмаўляем. Я даслаў спасылку з геймплеем Fable. Всё, потым паглядзі. Давайте да Антропіку, а то мы пераключыліся. Гэта ж усё адбываецца на мяжы таго... Па-першае, давайте гэта. Чамусьці Антропік заклікае запаволіць развіццё штучнага інтэлекта, але пры гэтым яны выпускаюць адны з самых рэвалюцыйных мадэляў штучнага інтэлекту. Вось. Гэта ж навіна не сведчыць пра тое, што заўтра з'явіцца некантраляваны штучны інтэлект, але там праз год, 2 ці 3 з'явіцца штучна-інтэлектуальная мадэль, якая зможа сама сабе мадэрнізаваць і сама сабе абвучаць, і будзе незразумела, як яе кантраляваць, і хуяк мы ўжо ў тэрмінатары. Я ж кажу, Сара Коннор мела рацыю. Агулам, калі паглядзець, тэрмінатар ва многім меў рацыю. Тыпу, больш за ўсё мяне здзіўляе, як яны прадказалі дроны.
Мне здаецца, што першы транспарт воздушны, які з'явіцца, вось ведаеце, як тыпу летаючыя машыны, гэта будуць тыпу аграменныя дроны. Так ужо ёсць. Штосьці падобнае робяць. Матацыклы паветраныя. Люлька Ну, такая... яны пакуль... Ну так, прататыпы, вядома, яны там працуюць па 20 хвілін, але ўсё адно. Але працуюць. Але працуюць. Яны працуюць, а мы не. Я дакладна. Сёння субота. Карацей, Я ўжо месяца паўтары не працую, калі не боль. Мы яшчэ не распавялі пра тое, што Дональд Трамп патрабуе ад кампаній штучнага інтэлекту, каб яны стварылі нешта накшталт абавязковых узносаў ва ўрад ЗША, якія будуць распрэдзяляцца паміж грамадзянамі ЗША, каб стварыць вось гэты безумоўны даход, але праблема ў тым, што Дональд Трамп забыў паглядзець аб тым, што штучна-інтэлектуальныя кампаніі штучным інтэлектам зараз не зарабляюць. Пу-пу-пу. Вось. Так-то OpenAI не генеруе прыбытку, X не генеруе прыбытку, Anthropic на дадзены момант таксама не генеруе дакладна не генеруе столькі прыбытку з гэтых усіх карпаратыўных кліентаў, каб яшчэ адсцёгіваць і ва ўрад ЗША, каб быў абавязковы грашовы прыбытак для кожнага грамадзяніна ЗША. Плюс можам усе разам пайсці пагугліць і даведацца, што вось гэтая тэорыя з абавязковымі грашамі, якую цябе выпісваюць кожны месяц, яна не вельмі добра ўплывае на эканоміку, вельмі моцна разганяе інфляцыю і стварае просто вакуум грошай. Бурбалка, якая лопне. Ну, гэта ўсё гісторыя пра тое, што ўсё чакайце, пакуль лопне, яна ўсё не лопае, не лопае. Не-не-не. Камусьці проста трэба нагадваць сваім грамадзянам, што глядзіце, мы можам зрабіць нешта, а не толькі пачаць вайну з Іранам. Глядзіце, хутка выбары. Папулізм, вядома. Ну, агулам яго ж ён зараз другі тэрмін сядзіць, і па Канстытуцыі ЗША ён не можа ісці на трэці ніяк. Не там сядзіць. Ён што, не ведае, што рабіць? Можа, праз гэта праходзілі. Трэба проста памяняць Канстытуцыю. Всё, можна сядзець і трэці, і чацвёрты, але адзін хер годзікі сваё бяруць, таму там ужо... Ну давай не забывацца аб тым, што... Што? У США гэта крыху не так працуе, там шмат у каго зброя ёсць дома. Шчаслівыя людзі, ладно. Скажы гэта дзецям у школе, да? Гэтая мысль для мяне сканчаецца тым, што Трамп вельмі моцна абвіняў Байдена ў тым, што ён стары, вельмі не хуткі маразматык, але ўсе даведаліся, што мець маразматыка, які вельмі актыўны, таксама не вельмі добра. Можа, нават і горш. Аксіома Эскабара у дзеянні. Шо тое, лухта, шо тое. Ідём далей? Так, давайте самое галоўнае. Гульні! Хто таксама думае, што нам не хапае Е3, падыміце руку ўверх. Каго? Гей-трыпа? Каго? Е3. Навошта нам 4 розныя прэзентацыі, калі раней была адна і раней усе было больш зразумела. Яны і зараз уваходзяць у адзін час. Каб падзяліць грошыкі, ну ё-маё, ну... Паміж кім? В смысле паміж кім? Паміж рознымі камандамі. Гэта навошта? Неважна паміж кім і кім, але Xbox'у ўсё роўна грошай не дастанецца. Давайте глядзець на гэта так. Праблема ж у тым, што Е3, тыпу, ты просто заносіш грошы і паказваеш сваю гульню. А калі ты робіш сваю цалкам прэзентацыю імпрэзу, то гэта трэба цалкам, тыпу, і ўсё рабіць. Каму гэта А лягчэй проста занесці грошы ўжо на гатовую пляцоўку, ідзе табе ўсё, тыпу, напэўна, не ўсё так проста, як мы думаем. Карацей, з усей гэтай Sony State of Play, галоўныя анонсы. У нас там быў прэзентаваны... Я абраў, дарэчы, вось каб адразу не было тое, што чаму вы не распавялі пра гэта, чаму вы не распавялі пра гэта, я абраў тыя анонсы, якія былі больш
больш-менш цікавыя. Бо збольшага там, ну, тыпу, Вось, а калі вам цікава больш падрабязна паслухаць пра тое, што паказалі на ўсіх імпрэзах гульнявых, якія адбыліся на мінулым тыдні, то можете пайсці на канал Відзіка, і там Віталій распавёў пра кожную гульню асабіста і цікава. Па-мому, ён нават выклаў усе трэйлеры, якія проста былі, зрабіў з іх 45 хвілін відэа. Так. З усяго сонеўскага, што мне вельмі падабаецца, і тое, што сонеўская яшчэ выйдзе ў стыме, я чакаю гэтага, як яго? Нічога. Блин, дзе гэта? Стой, гэта, гэта Summer Game Fest. Всё, прабач. Я сонеўскага нічога не чакаю, мне нічога не падабаецца. God of War Лафрэя, вось, нашумела, вельмі багата, хтось хацеў ушчыміцца, вельмі ушчыміўся, ай-яй-яй, як гэта, што гэта такое? God of War пра жанчыну. Ніколі такога не было. О, магад. Ну, менавіта так яно і было. Які жах. Я чесно кажучы, насраць, хто галоўны герой, для мяне вось больш дзіўна, што, ну, кароч, для мяне God of War нашмат больш быў цікавым, калі ён быў слэшер. Можете ў мяне камянямі кідацца, але, тыпу, вось калі б яны зрабілі слэшер, то пра яе... То бок любы God of War до 18-го году. Ну так. Вось. Для мяне просто, я калі гляджу, вось я паглядзеў трэйлер і God of War, і Вульфрайна, Вульферіна, я не ведаю, як гэта правильно. Расамахі. Я для сябе злавіў вось такую штуку. Мне гэта чамусьці... Sony ператварылася для мяне ў якісьці стрымінгавы сервіс. То бок яны выпускаюць вось аднатыповыя гульні, якія заходзяць на масавую аўдыторыю, які мала адрозніваюцца адна ад адной. Вось. І у іх аднакнопачная баёўка, у іх трэба глядзець кат-сцэнкі, вось табе крышачку экшана, вось тут можна патыкаць на кнопачку. Ну гэта як літаральна, як ведаеш, уключыць якіх-небудзь сяброў на фон. Хутчэй за ўсё, гэта як ведаеш гэтую тэму аб тым, што Netflix зараз робяць серыялы, якія можна глядзець пад TikTok. Так. Вось. І Sony, мне падаецца, ідуць просто по таму шляху, што, тыпу, мы робім просто такі козі гейм, дзе ты бяжыш, табе нешта паказваюць, і ўсё побач выбухае, ўсё такое яскравае, цікавае, але як гульня, ну гэта... Гэта гульня, так, гэта застаецца гульнёй, але нейкага такога... Як это правильно сказаць? Тыпу, гэта не будзе, калі параўноўваць з тымі ж фільмамі, гэта не будзе як Клан Сапрана, ведаеш, на некалькі пакаленняў наперад. Каб гэты фільм застаўся. Ну, гэта прыблізна тое, што я меў на увазе. Так, гэта вось як ты же дзіўныя справы, якія ты адзін раз паглядзеў і забыў. Вось да таго і ідзе Sony. Давайте не будем. Агулам гэта думка будзе пра вось усе прэзентацыі з большага. Я б не сказаў, што гэта слухай, не, ёсць добрыя тыпу анонсы, але просто паказаць для 3 гулень геймплей, а для астатніх паказаць вось просто сінематыкі максімум з 5 секундамі геймплею, гэта ну такое сабе. Там тыпу Tomb Raider адсутнічае геймплей, Control Resonant, там тыпу, я не ведаю, ну 15 секунд показалі геймплея з 2-хвіліннага ролика. Я не вельмі добра разумею, што мне прадаюць у гэты момант. Я з большага зразумеў God of War. Там нармальна показалі геймплею, я паглядзеў на God of War варыянта пасля 18-го года. Нічога я з гэтым тыпу такога не ўбачыў, але, ну, ты што, нават не ўшчыміўся? Што гэта жанчына? Ці што гэта непрыгожая жанчына? Ці што гэта... Наконт чаго там яшчэ ўшчымляліся, блядь? Шмат за чаго. Ну, я ўшчыміўся праз тое, што яны ўсё яшчэ выкарыстоўваюць гэтую тэму, што яна працісківаецца праз гэтае, праз шчыліны нейкія. Раней, ну, кароч, тыпу, у вас SSD стаіць у гэтым кампе, хацеў сказаць, у плойке. Ужо не трэба ствараць доўгія карыдоры, каб падгружаць іншую лакацыю. У вас гульні ёсць пра гэта, а вы ўсё яшчэ выкарыстоўваеце гэтую тэхналогію.
Не ведаю. Усё яшчэ думка тая ж. Мне не вельмі цікавы эксклюзівы Sony, і я не магу зразумець. Вось хутка скончыцца гэтае пакаленне кансоляў. Там засталося умоўна 2 гады. І стане пытанне, якую актуальную кансоль можна будзе набываць далей. І ў мяне гэтае пытанне не асоба вырашальна, таму што я разумею, машына. Ёсць мультиплатформа, якая выходзіць на гэтым на Sony, гэта зразумела. Окей, цалкам да гэтага няма пытанняў. Ёсць пэўная колькасць эксклюзіваў, якія збольшага, ну там на 90% у мяне не патрапляюць. Ёсць нейкія там умоўна, можа які-небудзь Souls-like, але я ўжо вельмі шмат год не гуляю ў Souls-like. Ой, зараз будзе выходзіць Phantom Blade Zero. Таксама на... Вось я калі ўбачыў трейлер Phantom Blade Zero, я такі, навошта я плойку прадаў? Я не веду. А потым... Нагуляўся ў Helldivers і прадаў плойку. Так цяпер можна ў Helldivers гуляць на гэтым на Xbox. Так. Карач, вось моя агулам, я не ведаю, 4 з 10 прэзентацыі Sony. Нічога мне не прыдалося, і ўсё яшчэ я з жахам думаю пра тое, што трэба будзе абіраць нейкую іншую кансоль, хутчэй за ўсё. А перезапуск першай Лары Крофт? Ніякіх эмоцый да Лары Крофт у мяне няма. Вось зусім. Ну вось у мяне сябра зараз чакае гэты кантрол новы. Бо я таксама, я паглядзеў яго, ну, выглядае неблага. Я прайшоў першы кантрол і таксама, ну, тыпу, гэта было прышпільна ў плане геймплею. Мне спадабалася. Ну вось другі кантрол будзе ўжо не каридорным, а... Вось мяне гэта і засмучае, чэсна кажучы. Таму што ў першым кантроле былі пабудаваныя нармальна з кропкі зору левел дызайна вось гэтыя каридорныя лакацыі, дзе было прышпільна месіцца, таму што ў кантроле сюжэт знаходзіцца на 10-м месцы. Ён, чэсна кажучы, вот нават асабіста для мяне, мне падаецца, там галоўна гэта сюжэт, як і ў любой гульні Remedy. Ну, я бы так не сказаў. Тыпу, гэта упершыню, я не ведаю за колькі год, гульня Remedy, у якую цікава гуляць, а не глядзець яе. Тыпу, вось Alan Wake, баёўку Alan Wake, гэта просто сраная боль заўжды была. Калі глядзець на геймплей, гэта Breaking, божа, пра час гульня. Quantum Break? Quantum Break. У яго таксама, тыпу, баёўка, там просто гэта застрэліцца было, наколькі нецікава і наколькі яе хацелася праскіпаць. А у Control сапраўды цікава гуляць. Таму, ну, асабіста я пра сябе кажу. Можа, нехта скажа, што яму было максімальна нецікавы, пры гэтым цікавы сюжэт, але... Мне ўся гэтая тэма... Ну, сюжэт быў нармальны. Я не кажу, што сюжэт у кантроле нейкі... Так, добра, пачакай, а чаму табе не даспадобы тое, што там адкрыты свет будзе? Я баюся, што гэта, чыста кажучы, ператварыцца там умоўны Assassin's Creed з баёўкай кантрола. Я баюся, што гэтая штука... Я не памятаю гульня ў Remedy за адкрытым сусветам. Мяне гэта папужае. Я ніколі не было... Такіх нема. Ну так вось я пра гэта і кажу. Я не ведаю, як яны гэта будуць рабіць і ці будзе ён цікавы. Ці будзе гэта умоўна гісторыя, як робяць адкрыты свет там умоўны Rockstar. Калі у цябе цікавы гэта, ці у цябе там, я ўжо ўсіх гэтым запорхаў, але добра Зельда, але ну шмат гульняў ёсць з цікавым адкрытым сусветам. Ёсць прышпільныя песочніцы. Але ёсць вельмі шмат. Я баюся, што просто з'явіцца вось гэта абавязкова. Вось тут мы табе крыху насыпалі лора з сюжэтам, а вось тут ідзі грындзіць, таму што нам трэба расцягнуць да 200 гадзін гульню, каб апраўдаць... Бля, ты думаеш, яны пойдуць па шляху Ubisoft з Far Cry і з вышкамі? Не думаю, што там будуць вось літаральна вышкі, але я баюся, што яны пойдуць, ну, вось у ты бок, так. Я баюся, што проста гэтая гісторыя пра тое, што мы вам завезлі RPG элементаў, каб апраўдаць тое, што ўсім падабаюцца RPG, таму нам трэба зрабіць 200 гадзін геймплея. Вось я баюся толькі гэтага. Ну, паглядзім, кароч. Я не ведаю, паглядзім. Магчыма, Control Resonant гэта адзіная гульня, на якую я паклаў бы сваё вока, але
Я, честно кажучи, не памятаю, ці выходзіць яна на Xbox. А ведаеце, што я пакладу на контрол резонант? Ой, я чакаю гэтага Blue... Я так чакаю, што я ж нават забыўся, як яно называецца. Blood of Dawnwalker. Яно мне я абажаю вампіраў. Думаеце, чаму я вампірскую тэматыку абажаю? Чаму мы робім у цемры агучваем? Дарэчы, калі што агучаны фільм, і зараз серыял уже 3 сезон скончваем. Блин, я кайфую. Я вельмі чакаю, што каб гэта было гулябельна, бо, блин, куплю, карацей, на выхадзе. Бля, ну, насамрэч, я не памятаю, ці паказвалі геймплей які-небудзь яго? А там штосьці крышачку было. Ёсць, вісіць, вон у стыме нават ёсць з прэзентацыяй, яны засунулі туды відэакліп. Ну, трэба глядзець на гульню. Што нам пакажуць? Што нам там пакажуць новага такога класна? У мяне апошнім часам набываць гульні без таго, што, ну, тыпу, я не магу паглядзець, што там будзе адбывацца. Тыпу, сам геймплей ці нейкія, я не ведаю, нават адзнакі ўжо ведаеш не крытыкаў, бо даверы да крытыкаў, блядь, ніякай нема. Дзядзька, слухай, выходзіць яно ў рэліз, это будзе 3 верасня, чакаеш пару гадзін, заходзіш на YouTube, там ужо цябе будзе на ўсіх мовах агляд прафесійны. Праходжэнне цалкам. Так, ведаю, стрымы, можна будзе зайсці на стрымы, з гэтым ніякіх праблем няма. Так, гэта як было з гэтым Crimson Desert. Ну, гульня Black Desert, якая толькі выйшла і там праз 2 дні ўжо, тыпу, Crimson Desert, правал года. Там у гульню трэба нагуляць гадзін 50, каб яна такі пачала раскрывацца. Ну, выглядзі, 2 дні ўжо такі... Двое сутак, это якраз 48 гадзін і 2 гадзіны на монтаж. Не хапае. Всё. Не хапае. Не хапае. Ну, так. Дарэчы, контролы выходзяць на Xbox, так сама. Кайф. Ну, короче, паглядзім. Я не ўпэўнены, што я яго буду набываць, але... Я вам так скажу, мы дарослыя людзі... А гэта да чаго? Мы дарослыя людзі дагэтуль гуляемся ў гулькі. Не каб пайсці на завод. Я правадзім. Так. Да мяне ніякіх прэтэнзій няма. Малайчына. Карацей, аб чым гэта? Мы гэта аб тым, што таксама быў Summer Game Fest, на якім адразу усе думалі, што ж Capcom зробіць, які рэмейк яна будзе рабіць, і ў выніку Capcom анансавала рэмейк Resident Evil Code Veronica. Вось. Чакаецца недзе ў 27 годзе. Вось, ну Лёша толькі ў адзін рэзік гуляў, так? Не, гуляў Code Veronica. На плойке першай. Ну вось, будеш зноў гуляць. Не буду. Ну, добра. Я не ведаю, тыпу, рэзікі цалкам не мае гульні. Ну, просто вось не падабаецца. Ну, такое час ад часу адбываецца. Толькі сапраўдныя мужкі гуляюць рэзік. Ніколі не гуляў рэзік. Бо ввогуле не мой сеттинг, не падабаецца. Мне здаецца, вось Code Veronica гэта будзе проста збор усяго таго, што рэзікі рабілі за апошнія гады. І ў рэмастерах, і ў паўнавартасных рэзіках, то бок гэта будзе проста канцэнтрат Resident Evil, які толькі магчыма знайсці за апошнія гады. Ну, слухай, ну мне... Яны ж не кепскія выхадзілі, тыпу, тыя, каму падабаюцца, яны казалі, што вось апошні рэзік класны, яны казалі. Я вось чэсна спрабаваў увайсці у гэтае ўсё, але, па-першае, я не люблю хорары, па-другое, мне не вельмі моцна падабаецца мне страшно зомбі. Таму мне не даспадобы гуляць у рэзік, мне больш падабалася глядзець сюжэтныя відэа па рэзіку. Вось, бо гэта цікава насамрэч. Дальше, акрамя рэзіку, яшчэ паказалі гэты рэмастер Асасіну Black Flag, якую лічаць лепшай гульнёю серыі. Ну, адной з хер веда, я да сіх не разумею, навошта ёй рэмастер. Вось, ну, закідайце мяне. Каб грошы зарабіць. Ну, гэта зразумела, я маю на ўвазе, што... Ты такі цікавы, дзядзька, бо ты не фанат. Калі б ты ведаў, што фанаты Асасіну вельмі даўно чакаюць рэмастер менавіта Black Flag.
Я пра тое, што чувак, яны ў ёй просто падцягнуць графло і на гэтым усё скончыцца. Так а большага і не трэба людзям. У яе не будзе. Так гэта і не... Ну, тыпу, гэта што не так было рэмейк, з графло? як яны гэта прадаюць. Ну, так. Яны гэта прадаюць як тое, што яны зрабілі цалкам новую гульню на аснове Assassin's Creed Black Flag. Але насамрэч гэта графічны патч для яе. А ўсім похуй, будзе Black Flag з добрай графікай. Якая будзе прадавацца за 70 еўра. Так. Вось, мяне вось гэта не задавальняе. Я граў у арыгінальным. Бля, мы потом з табой пра Акарыну Тайм паразмаўляем. Я вось тут тое ж самае пра яе скажу. Але пра Акарыну of Time там будуць змены. Мы таксама пра гэта паразмаўляем. Таму што там ёсць некалькі прыкладаў, як яны гэта робяць. Добра, што яшчэ? The Wolf Among Us 2? Чакаю. І рэмайстер першага сезона? Так, ну гэта не чакаю. Не, рэмастер не буду гуляць. Я ўжо яго 100 разоў прайшоў, што яго на памяць. Я яго прайшоў 2 разы, але я таксама яго памятаю вельмі добра. Бля, не, я разы 4 яго праходзіў, мне падаецца. А калі ён выходзіць? Дайце-ка я гляну. Рэмастер у гэтым? Не, рэмастер мне абсалютна не цікавы. Цікава тое, што гэта ж у 27 годзе выпускаюць. Цікава тое, што гэта ж па факце не тая Telltale Games, якая распрацоўвала першы The Wolf Among Us, таму што тая Telltale Games, яна цалкам абадкроцілася, яе лагатып і інтэлектуальнае права набыла іншая студыя, якая ўзяла назву Telltale Games, яны змянілі ўсю каманду распрацоўкі Telltale Games, то бок гэта The Wolf Among Us па факце ад другой студыі і ад другой кампаніі. Таму вось паглядзім. Вось і чакайце. Да. Даты рэліза няма, я толькі што паглядзеў. Ну, чакаем. Судоўна. Яшчэ паказалі новы Stellar Blade, і мяне вельмі раз'ебаў той факт, тое, што яны Stellar Blade, гераіню галоўную, якая літаральна там выглядае як дзіцё, параўноўваюць з гераіняй God of War, і такія, тыпу, паглядзіце, можна ж ствараць прыгожых персанажаў. Ой, боже. Блядь, ты збіраешся драчыць на дзіцё. А не на дарослую жанчыну, якая памерла. Туды падказ зайшоў. Чаму адразу драчыць? Што за думкі? Так а што яшчэ і, ну, тыпу, навошта гэта параўнанне? Да чаго яно? Я не разумею. Тыпу, вось, ты не бачыў, можа, гэта? Не, я не бачу, честно кажучи. Вельмі шмат параўнанняў аб тым, што, тыпу, вось, паглядзіце, якую гульню робяць Capcom, тыпу, робяць гэтыя японцы. Capcom гэта хто, блядь? А гэта Capcom? Чаму гэта Capcom, блядь? Хто гэта? Адкуль яны? Хто-небудзь памятае? Ага. Capcom? Да не Capcom, а разработчик Шитап. Южнакарэйскі, так. Паўднёва-карэйскі. Вось, тыпу, паглядзіце, вось паўднёва-карэйскі персанаж і паказваюць гэтую галоўную гераіню за Stellar Blade і паказваюць, тыпу, вось еўрапейскія стандарты прыгажосці, амерыканскія. І паказваюць галоўную гераіню God of War. Гэта, ну, тыпу, бля. Ты ўсё роўно большую частку часу будзеш бачыць спіну. Якая табе розніца? Я не ведаю. Я нічога не магу пра гэта сказаць, канешне. Ну і яшчэ... Я просто прытрымліваюся ўсё яшчэ той думкі, што галоўнае, каб было цікава гуляць. Так. Вельмі шмат гульняў з не самымі прыемнымі, не самымі сексуалізаванымі персанажамі, але ў якія вельмі цікава гуляць. Nine Souls. Якая-нибудь Байонета. Байонет. Ну, добра. Вельмі люблю гуляць. У мяне там гадзін 200. Я далей першага ўзроўня нікуды не прайшоў, але... Не тое, каб яна вельмі моцна спадабалася. Я ведаю, што вакол яе там цэлы культ, але... Зразумела. Вакол такой жанчыны цэлы культ. Вось. Яшчэ анансавалі трэцюю частку рэмейку Final Fantasy. Таксама Final Fantasy. Так, далей быў наш любімы Microsoft.
Так, людзі 7 пятніц на тыдня і ўсё Бля, вельмі спрэчна, бо давай гэта па-першае, яны вяртаюць эксклюзівы. Ага, нават гульню. Нават настолькі, што у Gears of War з прэзентацыі не прыбралі значок PlayStation 5. Так. Не папярэдзілі. Хутчэй за ўсё гэта яны не паспелі. Распрацоўвалася. І хутчэй за ўсё яны проста яе зараз скасуюць. Як вам гіркі? Выглядае прышпільна, насамрэч. Выглядае стандартныя гіркі. Гэта шутер з укрыццямі, вось такімі, агроменнымі, брутальнымі мужикамі, які дзіўна, што у свой момант Gears of War не выпускаў Epic Games. Вось. Таму паглядзім. Дарэчы, не паўнавартасны эксклюзіў для кансоляў, ён выходзіць, як мне здаецца, для PC яшчэ. Для ПК таксама, так. PC Game Pass. Fable. Акрамя гэтага, гэты паказалі ж яшчэ і ад Ensile Entertainment сваю новую гульню, стымпанкаўскую, гэта будзе RPG, яна мне вельмі нагадуе чамусьці Bioshock. Да, она просто уся у такой же, як это называется, боже мой, архітэктура гэтая. Боже, вылетела з галавы. Ну ладно, добра. Я забыл, як гэта называецца. Вось, гульня Clockwork, гэта стымпанк, і яна таксама будзе эксклюзівам. Але мне нешта падаецца, што калі Microsoft робіць вось такія нечаканыя эксклюзіўнасці, напрыклад, як з тым жа Герзом, калі хто не ведае, на першай прэзентацыі, калі яго паказвалі у мінулым годзе ці калі, ён таксама быў павінен выходзіць на плойке. Вось, і нават на гэтай прэзентацыі, калі яны паказвалі ўжо назву самой гульні, там было напісана, што яна выходзіць таксама і на PS5. Але ўжо пасля прэзентацыі яны сказалі, што гэта будзе эксклюзіў Xbox. Вось. Clockwork, ён таксама будзе эксклюзіў Xbox, і вельмі дзіўна, што пакуль што, я не ведаю, можа гэта станецца і далей, Fable. Чаму б не зрабіць Fable таксама эксклюзівам? Ну, таму што хутчэй, па-першае, колькі год яго распрацоўвалі, ён, магчыма, столькі грошай сажраў, што яны, магчыма, хочуць дропнуць яго на ўсе пляцоўкі, каб прадаць болей асобнікаў. Не верю. Вадим, ты будзеш набываць сабе Fable? Конечно. І я буду. Ну, Вадим фанат Fable. Я фанат. Я не фанат, але мне вельмі спадабалася, што я пабачыў. Я калісьці вельмі даўно, я не памятаю уже, што гэта за частка была. Яна, можа, адна і была. Першая, хутчэй за ўсё, самая першая, гэта самы папулярны. Ну, вось я ў яе гуляў. Ты адзін Fable, які быў на ПК. Ну, вось я ў яе гуляў, яшчэ не ў сябе, там у знаёмага на кампе ў мяне не было кампа, і я такі, о, якая клёвая. Ну, вось мне стыль Fable спадабаўся. Тыпу, ён жа зараз такі больш прыдарксолены, я не ведаю. Прыдарксолены. Мне першы Fable папаўся на камп'ютар, мне хутчэй за... Вось мы у нашай элітарнай суполкі можете падпісацца на Patreon і атрымаць доступ да нашай элітарнай суполачкі, дзе мы ўвесь час нешта абмяркоўваем. Вось. І мы там абмяркоўвалі не готыку, і я сказаў, што мне Fable падабаецца больш, і таму што Fable мне трапіў на камп'ютар хутчэй за готыку. І за сваё жыццё я Fable прайшоў, ну не ведаю, разоў 8, мне падаецца. Ого. Мне вельмі падабаецца гэтая гульня. І з часам я, ну, мне прыходзіла разуменне таго, што, ну тут не ўсё так добра, як я памятаў. І ведаеш, яно так з кожным годам. І зараз я буюся яго гуляць, каб не расчаравацца насамрэч. Вось, але новага Fable так я чакаю. Дрэнна, што там, канешне, не будзе ніякай зручнай мовы. Вось, бо ангельскую мову я не вельмі добра ведаю. Ты хочаш сказаць, што там не будзе пераклада на беларускую? Я табе больш скажу, што там нават на украінскую не будзе.
Пу-пу-пу! А на якую ж мову будзе там пераклад? Не на На якую. ангельскую. На ангельскую. Ну, Там нават расійскай не будзе. ты можаш стрыміць, а я буду табе карацей пісаць у чат пераклад, што там. Або ну так, напэўна, атрымаецца. Інакш не. Але мне падаецца, там польская будзе чамусьці. Ну всё, польска стронг. Нех жые Я польска. Ну вось калі будзе польска, мне будзе зручней, Там конечно. увогуле польская прызнана як найлепшая мова для таго, каб навучаць на ёй гэты штучны нейрасеткі. Беларусаў? Беларусаў, так. Белапалякаў, так. Ці нешта блытаю з трукве. Я Карацей так, Ну, Фейбл я чакаю. малайчына. Мне больш за ўсё спадабалася прэзентацыя Persona 6, таму што яна мне вельмі нагадала прэзентацыю новага The Elder Scrolls, якая адбылася тыпу там колькі 12 год таму. Яны паказалі лагатып і ўсё, больш нічога. Вожыку так не падабаецца персона, што ён просто стаў і ушоў. Ну, можна яго зразумець, насамрэч. Бля, Вось, персона добрая серыя гульняў, не трэба тут. Добрая серыя гульняў, няма 300 гадзін, каб у яе гуляць. Make sense, yes. На гэтым мы спынімся. Nintendo Direct. Метро показал. Не, пачакай. Яшчэ ёсць метро, скандал. дакладна, метро 2039. Так, показалі яшчэ і метро, яна выходзіць у лютым 27-го года, але яшчэ показалі Halo. Гэта будзе ремейк першай часткі, самай першай, той самай першай часткі, у якую вы гулялі ў камп'ютарным клубе. Вось будзе яе ремейк і яшчэ на што? Ты не гуляў у першую Halo ў камп'ютарным клубе? У камп'ютарным клубе не, гуляў дома ў яе. Шчаслівы. Не пашчасціла ў мяне тады комп быў. Таму і мне пашчасціла, што мне патрапіўся Halo. Ну ты з гэтых з багатых. Адзіны нармальны Halo, які мне сапраўды падабаецца, таму што ўсе астатнія Halo, якія я гуляў, ужо далі не. Карацей, і ў твітары зноў разразіўся скандал навокал Halo. Ведаеш за чаго? Ну. З-за таго, што на постары Halo там ёсць фіолетавае святло збоку. Фіолетавы фільтр, так. Так, і яны такія тыпу, гэта зноў прапаганда ЛГБТ. Так. Бо ўсё фіолетавае зараз на дадзены момант у гульнях пачало асацыявацца менавіта з нейкім такім, з павестачкай, скажем так. І калі б людзі... Апошні Dragon Age з табой не згодны. Вогуле не. Ён жа літаральна ўвесь у гэты колер быў. Так, але, калі ты памятаеш першы Фейбл. Бля, я памятаю. Калі ты памятаеш першы Halo, там заўсёды быў фіолетавы колер. Так. Тебе нават зброя гэтага іншапланетная, яна заўсёды страляла фіолетавымі гэтымі штукамі. І тут яны такі, ведаеш, як зараз модна сказаць, турысты. Авантурысты. Так. Што? Калі падсумоўваць... Калі проста падсумоўваць прэзентацыю Xbox, яна агулам прышпільна атрымалася, але веры ў Xbox у мяне вось проста ніхера няма. Таму я не ведаю. Я проста ведаю, што ведаючы іх, яны могуць праз месяц сказаць, што ўсё ж такі эксклюзівы не эксклюзівы, ці штосьці адменіцца. Большасць гульняў, якія прэзентаваў Філ Спенсер, не выйшлі да сіх. Таму тое, што выйшла, атрымалася прям зусім такое сабе. Гаўно. Так, таму честно кажучы, і у герцы у мяне няма спадзяванняў і на новы Fable, 50 зараз. Блин, не ведаю, я хочу верыць 50 на 50 просто, што можа атрымацца, што яны гаўно. Ніхуя сабе. Але мы з сябрам спрабавалі гуляць у рэмейк першых герзоў. Нават рэмейк нічым не дапамог, бо не вельмі ў тым сэнсе, што вось калі ты пагуляеш некалькі гадзін у Helldiver'а, а потом зайдёш
зайдзеш пагуляць у першы герзоў рэмейк ці рэмастер, що там было, карацей, цябе пачне ванітаваць ад таго, як там адчуваецца зброя. Бо калі ты гуляеш у Helldivers, у цябе прям адчуваецца вага зброі, у цябе адчуваецца гэты аддача. У герзах ты быццам бы з воднага пісталета херачыш. Ось такі імпакту увогуле ніякага. І нас гэта прямо сябра, мы такі адразу фу, блядь, не. І просто выйшлі з гульні. Вось, неяк так. Хочацца верыць у герзоў, спадзяюся, будзе добра. Хочацца верыць у Fable, спадзяюся. Ну, бля, ну слухай, герзы гэта не тая гульня, якую б я чакаў. Я чакаю больш за ўсё Fable, і мне падаецца ўсё. Ну, Fable, хутчэй за ўсё же, ён будзе ў геймпасе Ultimate. Я, магчыма, дзеля Fable набуду сабе геймпас Ultimate і пагляджу. Честно кажучы, больш за ўсё я чакаю не Fable, не вось нічога з пералічанага. Я чакаю, калі ў 27-м годзе выйдзе Expanse Series Reborn. Таму што мне падабаецца серыя кніг Expanse. І вось неяк цікава, што яны зробяць, і ўсё. А астатняе мне я хер ведаю. Яно таксама эксклюзіў для геймпаса будзе, таму паглядзім. Nintendo Direct. Я насамрэч не хачу нічога размазваць і распавядаць, што мне з гэтага больш за ўсё спадабалася. Бля, там столькі гаўна показалі. Показалі... Агуша геймінг. Так, показалі анімушу, но анімуша яна выходзіць таксама і на Xbox, і на ПК, і на PlayStation, выходзіць 21 верасня. Вось, выходзіць Dragon's Dogma 2 на Switch 2 9 кастрычніка, таксама не толькі, яна карацей, нарэшце, блядь, я чакаў гэтага струкве, падаецца, са свайго першага праходжання Dragon's Dogma другой. Яна нарэшце атрымае маштабны дадатак з новым рэгіёнам. Вось, і будзе новы дадатковы контент. І гэтага я чакаю, бля. Бо яно выйдзе адразу на ўсе пляцоўкі. І я такі, бля, так, дайце 2, калі ласка. Я хутчэй меў на ўвазе, што гэта не эксклюзіў Nintendo. Вось. Красовер будзе Super Mario і Donkey Kong Bonanza, таксама міма. Xenoblade Chronicles атрымае перавыданне для Switch 2. Xenoblade Chronicles атрымлівае перавыданне пачынаючы з New Nintendo 3DS на кожнай кансолі, якая она выходзіла. Далее прэзентавалі Xenoblade Genesis. Рэліз будзе ў 27-м годзе, эксклюзіў Switch 2. Не разумею Xenoblade, таму вось адразу міма. Новы Final Fantasy, гэта Final Fantasy Resonance, выходзіць хутка 22 кастрычніка. From Software показалі трейлер The Dusk Blast для Switch 2. Гэта будзе як, ну, усе кажуць аб тым, што гэта літаральна Bloodborne для PS. Ну, я не тое магу сказаць, што гэта Bloodborne, гэта ўсё ж такі каралеўская бітва. Таму давайце... Што? Duskblast? Боже, я пераблытаў, гэта іншая гульня, іх каралеўская бітва, здаецца. Elden Ring? Не, гэта она. Battle as Battlesworn is multiplayer action up to 8 players. Таму гэта літаральна яно і ёсць. Гэта мультипортатыўная... Duskblast, будучая камп'ютарная гульня ў жанры экшн-RPG. Ну, многакарыстальніцкая гульня ў жанры экшн-RPG. Не, просто экшн-RPG, файтинг, прыгодніцкая гульня, мультиплеер онлайн-гейм. Але Elden Ring таксама мультиплеер онлайн-гейм. Ну, там мультиплеер па-іншаму ўбудаваны. Ты праходзіш гульню і бачыш іншых гульцоў і можаш да іх утрагатися. Але а тут у цябе ёсць босс, і якога трэба заваліць. Мне падаецца, ты нешта блытаеш з Найтмэрам Elden Ring'ом. А можа і блытаю з Elden Ring'ом. Там же Найтмэр выхадзіў, які проста ёсць арэна,
і типу просто 3 босы. Слухай, так, я блытаю, пардон. Ну. А Dusk Blast кажуць, што гэта ось літаральна будзе эксклюзіў як Bloodborne для Sony. Ну, окей, паглядзім. Новы Kingdom Hearts. Што-небудзь гуляў старыя? Я спрабаваў гуляць на New Nintendo 2DS XL, мне не спадабалася, я скіпнуў. Куша вельмі шмат, тэксту, вельмі шмат не вельмі цікавага сюжэту было для мяне, таму я ты просто... не гуляў. Таму я просто скіпнуў. Ну і галоўная на прэзентацыі было гэта рэмейк Ocarina of Time, выйдзе да канца 26 года. Гэта будзе нешта накшталт таго па сваёй логіцы, што Nintendo рабілі для Link's Awakening, то бок гэта цалкам перапрацаваная гульня на старых рэльсах, до якой будзе крыху падцягнуты геймплей і крыху больш асучасненыя механікі, то бок там, напрыклад, у яе будзе нармальная камера, больш сучасная. У яе дапрацуюць вось дакладна гэтыя фіксаванне на цэлі. Яны агулам прынеслі гэту гульню, але з таго часу вельмі шмат змянілася. 0 геймплею, вось цалкам нічога не показалі. Да там, ведаеш, самого трэйлеру не вельмі шмат было. Так. Ну, гэта ў іх, калі яны прэзентуюць Зельда, і гэта ў іх заўжды так. Калі паказвалі гэты, боже мой, другая частка Breath of the Wild, як называецца, вылетела з галавы. Tears of the Kingdom. Там таксама, калі быў першы трэйлер, просто паказвалі катакомбы, факел, а пасля гэтага Зельду з Лінкам. І ўсё, і было напісана, што працяг Breath of the Wild выходзіць, распрацоўваецца працяг Breath of the Wild. Хочацца даведацца больш, плаціце грошы. Мне падабаецца вось гэта Nintendo-ёбства Алексея. Ну, кожнага свае вось... Не, просто, разумееш, калі мы абмяркоўвалі тыпу трэйлеры Sony, Xbox, Алёш такі, нічога не паказалі, ніякага геймплею. А тут, ну, Nintendo заўсёды так робіць. Не, просто яны гэта робяць настолькі даўно, тыпу, апошні, я не ведаю, год 20. Вось колькі трэйлеры на гульню паказваюць, столькі яны так і робяць. Што мяне гэта не здзіўляе. А калі ў цябе раней заўжды выкатывалі там на тым же E3 шмат, на якія гульні выкатывалі геймплей, я, вось, усе мае думкі наконт Ocarina of Time. У мяне няма ніякіх думак набываць Switch 2. Цалкам. Не хачу, не бачу... А яна ж ще эксклюзіў такі для Switcha другога, так? Так, гэта будзе сістэм-селлер, хутчэй за ўсё. Ну, тыпу, гэта будзе препадносіцца як сістэм-селлер. Я бы разглядзеў варыянт, калі б яны выпускалі Switch 2 Lite, бы ўзяць Switch 2 Lite, але Switch 2 паўнавартасны не бачу сэнса браць, таму што, честно кажучы, я на Xbox не той, каб зараз гуляю. Таму вось так. Каб вы разумелі, я просто забудуся, наколькі я геданіст у плане гульняў, я сцягнуў, спампаваў сабе, усталяваў No Rest for the Wicked, які я там паруці пра яго расказваў і стрыміў. Я такі, прыкольная гульня. Пагуляў хвілін 35, мяне там адшпёхалі ва ўсе шчыліны, я выдаліў і павярнуў кошты пасля гэтага. Я такі, красавчык. Нет, я не буду, я што, плачу... Мне падабаецца, калі ебу я. Так, вось Helldivers, чаму не падабаецца Helldivers, бо там як бы... Ра-та-та-та-та, ўсе бакі. Я ўчора граў гэта самае на другім узроўні. Ну, складанасці. Іх 10 я граў на другім узроўні. Это было так класна. Каб адчуць моц? А? Каб адчуць моц? А там вельмі мяняецца геймплей, насамрэч. Ну, як вельмі. Ну, я ведаю, ну, тыпу, калі ты на першым узроўні гуляеш, у тебе там 2 жучка выбегуць на тебе, і ты такі, бля, ну... Ну, просто, калі ты... А калі на 10-м, ты такі... Так, там і там трэба ўжо іншую зброю браць, і пацець просто даволі моцны. Трэба, каб усе сапарціць. У мяне ў Diablo зараз такое. Так, і трэба, каб твае сукамаднікі таксама былі, ну, дасведчаныя, скажем так.
А на другім узроўні ты бярэш самы маленькі простенькі кулямёцік і так і тобі больш нічога не трэба. Ну, гэта Ну, прикольно. але ж там і мяса мало. Мала. Ну, я тебе скажу, нават я там пару разоў паміраў. Тому што яны акружаюць цябе, мы супроць жмукоў гралі. Вось. І бывае, Не, што я не зараз... паспяваеш. Я ў Д'ябла, там усяго на дадзены момант 12 узроўняў складанасці. Мгм. Я гуляю на 10-м, бо на 10-м я усіх босаў тыпу за менш чым за 1 секунду убіваю. Вось. Ну, калі ж ты ж такая мужчына. А на 11-м у мяне ўжо на гэта ўходзіць 2 секунды, я такі не падыходзіць. Вяртаемся на 10-й, фармім шмоткі на 10-м. На гэтай добрай ноце Ну, давай. мне здаецца, што трэба нам сканчаць. Дзякуй вялікі за тое, што паслухалі, дзякуй вялікі за тое, што прыйшлі. Асабліва калі вы даслухалі да гэтага месяца, вы малайчына. Як у вас Вам за гэтага хапіла нічога не будзе? вытрымкі. Пастаўце падабайку, подпішыцеся на наш Пішыце цудоўнейшы каментары, калі вы нас Телеграм-канал. слухаеце, ідзіце на YouTube і пішыце каментары, пішыце што-небудзь, а колькі слоў трэба для алгарытму YouTube? 7 ці колькі там? Больш. Табе напішуць дзякуй за мову, дзякуй за мову, дзякуй за мову. Гэта мала. Напішыце 4 разы дзякуй за мову. Падыходзіць Вось. так. Таму Так. Дзякуй усім, да наступных За мову. сустрэч.